У сезоне 2016-17 гадоў брэсцкая «Дынама» у другі раз выйграла Кубак Беларусі праз 10 гадоў пасля першага трыумфу. Шлях у фінал быў зноўку няпросты. Былі перайграны менскія дынамаўцы і барысаўскі БТ. А 28 траўня ў горадні быў перайграны салігорскі шахцёр і зноўку у серыі пенальці 10-9. Відэа аб знікненні салігорскага клубу ёсць на канале. Такім чынам, берасцейскі клуб зноўку трапіў у Еўракубкі, а дакладней у другі кваліфікацыйны раунд Лігі Еўропы, у якую ператварыўся Кубак УЕФА. Маючы нізкі рэйтынг, «Дынама» трапіла ў спіс нясеяных каманд і атрымала ў якасці суперніка пераможцу пары грузінскага клубу «Чыхура» з горада Сачхерэ і аўстрыйскага «Райндорфа» з Альтаху, што сустракаліся ў першым раўндзе адбору. Альтах быў мацней, абыграўшы прадстаўнікоў Сакартвэла ў гасцях 0-1 і не ўтрымаўшы перамогу дома 1-1. Першая гульня мусіла стацца ў Аўстрыі на стадыёне Шнабельхольц. Клуб «Райндорф» у мінулым сезоне быў зімовым чэмпіёнам Аўстрыі, аднак увесну запаволіў хаду і стаў толькі чацвёртым. Аднак дзякуючы перамозе Зальцбургу ў кубкі трапіў у Лігу Еўропы. Перад першым матчам 13 ліпеня аўстрыйская Бундесліга яшчэ не стартавала. Альтах змяніў галоўнага трэнера, якім стаў Клаус Шмідт. Не ў найлепшым стане пасля перамогі ў кубку было і «Дынама». У 4 гульнях здабылі перамогу толькі над аўтсайдерам наваполацкім «Нафтанам», які некалі таксама браў удзел у Еўракубках. Пішыце ў каментарах, калі хочаце відэа пра іх выступ. Тады ж з'явіліся слухі і аб адстаўцы галоўнага трэнера берасцейцаў, якога нібыта меўся замяніць найлепшы трэнер польскай экстраклясы Мацей Бартошык. Згодна цьмяным чуткам, галоўны трэнер не быў згодны з трансферамі клуба, якіх было шмат апошнім часам, бо каманду ўзмацнілі украінец Артём Мілеўскі, бразільскі нападнік Нівалду Ферэйра, абаронцы Кірыл Прамудраў ды Олег Вераціла, брамнік Канстантін Рудзянок і чарнагорскі нападнік Александр Вуячыч з чэмпіянату Таіланду. Тым не менш, Журавель працягваў працу з камандай, нягледзячы на ўсе чуткі, аб тым, што нават ужо развітаўся з гульцамі і адправіўся разам з камандай у Аўстрыю. Таму дынамаўцы былі цалкам гатовы да барацьбы за выхад у групавы этап. «Дынама» выйшла на гульню ў наступным складзе: брамнік Жэрамій Малерб, Алісейка, Лебедзеў, Адрыян Аўрамія, Вітус, Лягчылін, Прамудраў, Вераціла, Нівалду Ферэйра, Леандра Торес і Александр Вуячыч. Адразу 4 навака клуба трапілі ў склад каманды. Стадыён сабраў усяго 2800 заўзятараў. Гаспадары упэўнена пачалі гульню і стваралі моманты. Ратаваў брамнік Малерб. Навакі Вераціла і Прамудраў гулялі асцярожна, але нічога не сапсавалі. Асабліва выдзяляўся Нівалду Ферэйр, а чарнагорац Вуячыч быў амаль незаўважны. Моманты «Дынама» былі менш небяспечнымі. Прэсінг берасцейцаў быў вельмі слабы і энергіі відавочна бракавала на полі. Першы тайм скончыўся безвынікова. А ўжо праз 3 хвіліны другога тайму Аўрамія небяспечна аддаў назад і Штэфан Нуц прыгожа перакінуў Малерба, які тут ужо не ўратаваў. Аўстрыйцы маглі падвоіць рахунак, але зноўку ратаваў французскі брамнік, што злавіў кураж і выцягнуў некалькі цяжкіх мячоў, асабліва пасля розыгрышу стандартаў. Беларусы ў атацы выглядалі адносна неагегала, бракавала згулянасці паміж футбалістамі. Гол стварылі Нівалду Ферэйра і Леандра Торес. Аргентынец знайшоў трапную перадачу Нівалду і былы гулец Гомля збег ад абаронцаў ды аддаў у цэнтр на Паўла Сядзько. Беларус быў трапны 1-1. Але і праз 10 гадоў гульня Брэста зноўку скончылася выдаленнем у Еўракубках. У першым тайме суддзя паказаў Алісейка одну картку, а за 2 хвіліны да заканчэння матчу другую. Беларусы засталіся ў меншасці, але ўтрымалі нічыю 1-1. Добры вынік, улічваючы, як складалася гульня. На хатнім матчы стадыён быў запоўнены цалкам, сабраўшы 10 000 чалавек. Якраз у тыя дні стала вядома і пра пераход Паўла Няхайчыка, аб выступах якога за БТ у Лізе чэмпіёнаў ужо ёсць выпуск на канале. Ажыятаж быў надзвычайны, які належыць футбольнай сталіцы Беларусі. Жаданыя квіткі берасцейцы разабралі вельмі хутка.
Эмоцыі з трыбун перакінуліся на гульцоў. Торес заўзята лез на абаронцаў, а Вераціла сцяліўся ў падкатах. Але з вялікай хмары малы дождж. Увесь запал раптоўна абарваўся на 8-й хвіліне, калі Малерб прапусціў шальны удар з цэнтра поля адпаў абаронцы зборнай Камеруна Мумі Нгамале. Такі ляпас прыбіў каманду. Пасля гола аўстрыйцы перахапілі ініцыятыву і наўпрост дамінавалі на полі, даводзячы, што нічыя ў першай гульні была выпадковасцю і шанцункам. Перыядычна Торес і Нівалду Ферэйра нават нешта стваралі ў хуткіх атаках, аднак прымалі памылковыя рашэнні і справу не даводзілі да канца. А на перапынак сышлі пры ліку 0-2. Штэфан Нуц забіў дальнім ударам, мяч адрыкашэціў ад абаронцы і заляцеў за каўнер французскаму брамніку. У перапынку Фаміе выйшаў замест Мілеўскага, што выглядаў у першым тайме мяхом з бульбай. Усе пытанні зніклі пасля файна разыгранага вуглавога і гола капітана Альтаха Нетцера на 52-й 0-3. І хоць надзеі на паратунак, здавалася, ўжо не было, аднак перад запоўненымі трыбунамі Брэст лез на вароты. Мог забіць пару галоў, але столькі ж мог яшчэ і прапусціць. Матч стаў нагадваць барацьбу за пусты мех. Гульцам бракавала класу, умення працаваць мяч і нанесці трапны удар. Бо давесці мяч да штрафной вельмі хутка атрымлівалася, а вось ладна прабіць – не. Але шмат хто з футбалістаў гуляў свае ледзьве не першыя матчы за клуб. Аб якаснай гульні не магло быць і рэчы ў той час. Самы небяспечны момант здарыўся з стандарту, трапілі ў перакладзіну. Матч такі скончыўся разгромам 0-3. Пасля матчу ў распранальні стаяла цішыня. Слоў не было ні ў кога. Прыдбаўшы шэраг якасных футбалістаў, Дынама выглядала нягегла на полі перад заўзятарамі, што зладзілі на трыбунах сапраўднае футбольнае свята. Аднак з такім лікам не ўсе берасцейцы нават дасядзелі да канца гульні. Глядзець на поле было балюча. Аўстрыйскі клуб, дарэчы, пасля прайшоў бельгійскі Гент і ледзьве не выйшаў у групавы этап, заступіўшы за крок Маккабі з Тель-Авіва. На пасляматчавай прэс-канферэнцыі Владимир Иванович Журавель выглядаў спакойным, падзякаваў заўзятарам за падтрымку. Эмоции сейчас переполняют, причем негативно, естественно. Тем не менее, в такой ситуации надо поздравить соперника с выходом в следующий раунд, поблагодарить болельщиков, которые до последних минут поддерживали команду. Адзначыў 2 кур'ёзных прапушчаных гола. І тое, што пасля іх у гульню вярнуцца было цяжка. На наступны дзень клуб зладзіў прэс-канферэнцыю на чале з прэс-аташэ Вольгай Хіжынковай, дзе былі аспрэчаны ўсе чуткі аб сыходзе галоўнага трэнера. А наконт перамоў з Бартошыкам было сказана, што ён разглядаўся на іншую пасаду ў клубе. Владимир Журавель дапрацаваў той сезон да канца, паспяхова інтэграваў усіх навакол у склад каманды. Дынама набрала хаду, але заняла толькі 4-е месца, але выйшла ў чвэрцьфінал Кубка Беларусі. А перад Новым годам Журавель пакінуў клуб. Шанец на Еўракубкі ў наступным годзе заставаўся толькі праз Кубак Беларусі. Значна пазней у інтэрв'ю ён прызнаўся, што не ведаў пра трансферы Мілеўскага і Няхайчыка. Тым не менш, узяў усю адказнасць на сябе. 18-й год стаў сапраўднай трагедыяй для футбола Беларусі, бо ў верасні памёр кіраўнік БТ Анатоль Капскі, а ў лістападзе у 48 гадоў не стала Владзіміра Жураўля праз анкалогію. Другі выступ брэсцкага Дынама ў Еўракубках скончыўся няўдачай, як і першы. Але спроба не хвароба, і ў горадзе над Бугам ніколі не пераставалі падтрымліваць родны клуб. Сябры, я дзякую тым, хто даглядзеў гэты выпуск да канца. Напішыце свае ўспаміны аб той версіі берасцейскага Дынама пад гэтым відэа. Не вельмі важна пачуць вашыя меркаванні. Гэта істотна дапаможа ў прасоўванні беларускамоўнага кантэнту. Ну а пакуль.